Читание Святого Евангелия поводле Луки. Вось двое вучняў Езуса у той жа дзень, першы пасля суботы, ішлі ў вёску, званую Эмаус, якая знаходзілася ў 60 стадыях ад Єрусалема. І размаўлялі паміж сабою пра ўсё тое, што адбылося. І калі яны размаўлялі і разважалі між сабою, сам Езус наблізіўся ды ішоў разам з імі. Але вочы іх былі стрыманыя, таму не пазналі яго. І ён сказаў ім: «Пра што гэта вы размаўляеце паміж сабою?» І яны спыніліся поўныя смутку. Адказваючы, адзін з іх па імені Кляоп сказаў яму: «Ты, напэўна, адзіны, хто жыве ў Єрусалеме і не ведае, што ў гэтыя дні там сталася». І спытаў іх: «Што?» Яны сказалі яму: «Тое, што сталася з Езусам з Назарэту, які быў прарокам, магутным у чынах і ў слове перад Богам і ўсім народам. Як першасвятары і правадыры нашыя выдалі яго на смерць і ўкрыжавалі. А мы спадзяваліся, што ён той, хто павінен вызваліць Ізраэль. Цяпер жа пасля ўсяго гэтага мінае ўжо 3-й дзень, як гэта сталася. Але і некаторыя з нашых жанчын здзівілі нас. Яны былі на досвідку каля магілы, але не знайшлі цела ягонага. Прыйшлі і сказалі, што яны бачылі анёлаў, якія з'явіліся ім і паведамілі, што ён жывы. І пайшлі некаторыя з нашых да магілы і засталі ўсё так, як казалі жанчыны, але яго не бачылі. Тады ён сказаў ім: «О, неразумныя і марудныя сэрцам, каб паверыць усяму, што казалі прарокі. Ці ж не трэба было Месіі цярпець усё гэта, каб увайсці ў славу сваю?» І пачаўшы ад Маісея і ад усіх прарокаў, растлумачыў ім тое, што ва ўсім пісанні датычыла яго. І наблізіліся яны да вёскі, куды ішлі, і ён зрабіў выгляд, што хоча ісці далей. Але яны настойвалі, кажучы: «Застанься з намі, бо ўжо вечарэе, і дзень мінае». І ён увайшоў, каб застацца з імі. Калі сядзеў з імі за сталом, узяў хлеб, благаславіў яго, паламаў і даў ім. І тады адкрыліся іхнія вочы, і яны пазналі яго. Але ён стаўся нябачным для іх. І яны сказалі адзін аднаму: «Ці ж не палала ў нас сэрца нашае, калі ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам пісанне?» І ў тую самую гадзіну яны ўсталі і вярнуліся ў Єрусалем, і знайшлі сабраных 11 і тых, хто быў з імі, якія казалі ім: «Пан сапраўды ўваскрос і з'явіўся Сымону». І яны расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе, і як пазналі яго ў ламанні хлеба. Гэта слова Пана. Дарагія браты і сёстры, сёння мы, беларуская супольнасць Віленскага касцёла, далучаемся да вялікага святкавання святага Божага міласэрнасці, якога прагнуў сам Езус, і якое было ўпершыню устаноўлена святым Янам Паўлам II у 2000 годзе падчас кананізацыі святой сястры Фаўстыны. Гэтае свята глыбока ўпісваецца ў пасхальны перыяд, бо міласэрнасць – гэта плод уваскрасення. Гэта любоў, якая перамагла грэх і смерць, перамагла наш страх. Сённяшняе Евангелие, якое прад хвіліною мы пачулі, апавядае нам пра вучняў на дарозе ў Эмаус. Іх сэрцы былі засмучаны, але яны ішлі ў цемры сумлення, расчараваныя і поўныя страты.
І менавіта там, у гэтых рэальных жыццёвых цяжкасцях, Езус сам далучаецца да іх, як чулі. Ён слухае, гаворыць, тлумачыць ім Пісанне і нарэшце ламае хлеб. І ў часе ламання іх вочы адчыняюцца. Святы Ян Павел II калісьці казаў: «Уваскрослы Господ няспынна ідзе разам з намі, асабліва ў хвіліны сумнення і смутку. Ён ніколі нас не пакідае. Міласэрнасць – гэта яго прысутнасць у нашых ранах». І далей папа казаў: «Міласэрнасць паказвае Бога як айца, які на дзіва чуйна схіляецца над кожным болем чалавека, каб даць яму палёгку і каб яго ўратаваць». Браты і сёстры, так часта у жыцці мы, як тыя вучні па дарозе ў Эмаус, не пазнаём яго. Мы думаем, што засталіся адны, але Христос побач. Ён ідзе разам з намі, тлумачыць, гаворыць пра слова, гаворыць часта праз іншага чалавека, а найбольш прамаўляе да нас падчас ламання хлеба ў Эўхарыстыі. Што ж такое Божая міласэрнасць? Святы Ян Павел II у енцикліці «Dives in Misericordia» кажа так: «Крыж, як найглыбейшае схіленне Бога да чалавека. Укрыжаваны і уваскрослы Христос – гэта аб'яўленне міласэрнасці, якая з'яўляецца жывою сілою, здольнаю сагнуць чалавека да пакаяння і здольнаю яго перамяніць». Міласэрнасць, браты і сёстры, гэта не слабасць Бога, а яго сіла, якая прыходзіць у момант нашага болю, нашага граху і нашай слабасці. Як кажа папа Францішак, міласэрнасць – гэта другое імя любові. Яна ключ, які адкрывае сэрца Бога і вароты неба. І ў іншым месцы папа працягвае: міласэрнасць – гэта не нейкая абстрактная ідэя, але канкрэтная рэальнасць, праз якую Бог адкрывае сваю любоў як бацька ім і як маці, глыбока захоплены лёсам сваіх дзяцей. Пра гэта пісаў святой памяці ўжо папа Францішак у апостольскім лісце «Мізерікордія et мізера». Святая сястра Фаўстына чула ад Езуса словы, што сталі сэрцам гэтага свята. «Душа, якая давярае маёй міласэрнасці, гэта самая шчаслівая, бо я сам апякуюся ёю». І ў іншым месцы Езус сказаў: «Чым большая цемра, тым больш патрэбы душа мае у маёй міласэрнасці». Браты і сёстры, Божая міласэрнасць – гэта адказ Бога на крык чалавецтва. Ён не судзіць, але прымае. Ён не кідае камень, але падымае. Гэта сіла, якая пераўтварае грэшніка ў святога. У Езуса перад вачыма не ідэальны чалавек, але канкрэтны, паранены, які часта таксама сумняецца. Езус не чакае, пакуль мы станемся дасканалымі. Ён сам прыходзіць са сваёй ласкаю любові і міласэрнасці. Езус калісьці казаў Фаўстыне: «Няхай ніводная душа не баіцца наблізіцца да мяне, нават калі яе грахі будуць чырвоныя, як пурпур». Святы Ян Павел II, які цэлае жыццё глыбока перажываў і абвяшчаў пасланне Божай міласэрнасці, сцвярджаў: «Міласэрнасць – гэта адказ на ўсе праблемы чалавецтва і праблемы Касцёла, бо без яе чалавек згубіўся б». Наш адказ на Божую міласэрнасць – давер. Не абавязкова, мае дарагія, ўсё разумець. Не абавязкова ўсё вырашаць самім. Трэба адкрыць сэрца і дазволіць Богу дзейнічаць. Браты і сёстры, міласэрнасць – гэта не толькі тое, што мы прымаем, але тое, што павінны перадаваць. Папа Францішак часта вельмі настойваў:
Няхай кожны хрысціянін будзе інструментам Божай міласэрнасці праз слова, дзеянне, позірк і праз сваю прысутнасць. А святая сястра Фаўстына у сваім дзённіку малілася так: «Езус, Езу, ператвары мяне ў міласэрнасць Тваю. Няхай кожны, хто наблізіцца да мяне, адчуе Тваю любоў». Таму сёння мова не толькі пра Бога, які нас любіць, але і пра нас, браты і сёстры, якія пакліканы быць Яго рукамі, пакліканыя быць Яго словам, Яго прысутнасцю ў свеце. Браты і сёстры, свята Божай міласэрнасці – гэта свята для ўсіх нас, асабліва для тых, хто адчувае сябе слабым, далёкім, загубленым, нават, можаш, страчаным. Калі ты змагаешся з грахом, Езус кажа табе: «Я люблю цябе больш, чым ты можаш сабе ўявіць». Калі ты адчуваеш сябе нікчэмным, Ён табе адказвае: «Ты для мяне каштоўны, ты мой». Калі ты ўжо не спадзяешся, Ён кажа: «Давярай мне». Няхай з нашых сэрцаў і вуснаў няспынна гучыць гэтая малітва: «Езу, давяраю табе». Разам: «Езу, давяраю табе». І калі давяраем Яму, давяраем таксама Яго міласэрнасці, Яго планам, Яго прысутнасці сярод нас. Христос, браты і сёстры, уваскрос, каб прамовіць да кожнага з нас: «Ты любімы, і я цябе ніколі не пакіну». Амен.